Якія прадукты могуць знікнуць з паліц у крамах? Якую чарговую прапанову выказала адыёзная дэпутатка? І якія новыя праверкі з'явіліся на беларускай мяжы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сумна вядомая дэпутатка прапанавала даць Лукашэнку зорку героя Беларусі. Нагадаем, што учора з рук Владзіміра Пуціна ён атрымаў ордэн Андрэя Першазваннага. На ўрачыстай цырымоніі Лукашенка панаракаў на тое, што не можа сам сабе выпісваць узнагароды, хаця, напэўна, яму вельмі б хацелася. Так сложилось в моей судьбе, да и в судьбе всех президентов Владимира Владимировича, что мы наград своей страны не имеем, потому что по Конституции сами вручаем эти награды, себе присвоить не можем. Правда, у нас открылись уже новые возможности с созданием нашего веча всенародного. Но, тем не менее, у меня награды, спасибо, не первая награда Владимира Владимировича России, и православной церкви. Это все мои награды в жизни, и я очень дорожу этими наградами. Они находятся в нашем музее. Намёк на тое, што ўсебеларускі народны сход таксама можа нешта прысуджаць, тонка счыталі некаторыя заўзятыя лукашэнкаўцы. Так, дэпутатка Марына Лянчэўская прысвяціла цэлы допіс у сваім тэлеграм-канале таму, што Лукашенка насамрэч заслугоўвае звання героя Беларусі. Жанчына лічыць адсутнасць у свайго куміра залатой зоркі парадоксам, а яго самога яна назвала самым сціплым прэзідэнтам. Лянчэўская заклікала УНС задумацца і выправіць, як яна лічыць, гістарычную несправядлівасць. Марына Лянчэўская, якая ўваходзіць у прэзідыум усё таго ж усебеларускага народнага сходу і камісію па вяртанні, вядомая як чалавек, з чыёй падачы ў Беларусі распрацоўваліся і ўводзіліся многія рэпрэсіўныя законы, напрыклад, завочныя суды. Таксама гэтая жанчына выступала супраць амністыі для палітычных зняволеных. У Беларусі наступіў дэфіцыт трох папулярных прадуктаў з-за таго, што іх вывозяць у Расію. Міністр гандлю Алексей Богданов правёў сустрэчу з прадстаўнікамі гандлёвых сетак і вытворцамі гародніны ды фруктаў, на якой заявіў пра планы ўладаў увесці ліцэнзаванне на вываз Беларусі капусты, цыбулі і яблыкаў. Мэта падобных рашэнняў абмежаваць экспарт гэтай прадукцыі, бо на ўнутраным рынку ўзнікае дэфіцыт. Па словах Богданова, фрукты і гародніну вывозяць у Расію, дзе прадаюць па больш высокіх расцэнках. Таму ў хуткім часе экспарцёрам звяжуць рукі і прымусяць гандляваць унутры краіны па ніжэйшых цэнах, якія не рэгулююцца рынкам, а ўстанаўліваюцца ўручную. Ну і яшчэ адна навіна пра эканоміку. На сённяшніх таргах даляр пабіў гадавы рэкорд і падняўся вышэй за адзнаку ў 3 рублі 30 копеек. За гэты тыдзень амерыканская валюта падаражэла на 3 копейкі, і роўна столькі ж ёй засталося да абнаўлення гістарычнага рэкорда. Увогуле, з пачатку года рост даляра склаў амаль 12,5 копеек, але ёсць і добрыя навіны. Еўра сёння патаннеў амаль на 2,5 копейкі і цяпер каштуе 3,62. Расійскі рубель таксама крыху абясцэніўся і цяпер каштуе 3,42 за 101. На межах з'явіліся новыя праверкі. Партал «Зеркало» паведаміў, што на кантрольна-прапускных пунктах на межах з краінамі Еўрасаюза супрацоўнікі КДБ пачалі дапытваць тых беларусаў, якія даўно не былі ў краіне і вырашылі прыехаць на радзіму. Гаворка ідзе не столькі пра тых, хто выехаў пасля падзей 2020 года, а ўвогуле пра людзей, хто з'ехаў яшчэ раней, не быў заўважны ў нейкай палітычнай актыўнасці і больш за год не быў у Беларусі. Падобная практыка пачалася прыкладна з пачатку лета. КДБшнікі пытаюцца пра паездкі ва краіну і сваякоў у гэтай краіне, а таксама пра жыццё за мяжой, мэту вяртання ў Беларусі, гэтак далей. Пасля сілавік са свайго тэлефона можа праверыць старонкі чалавека ў соцсетках і папрасіць разблакаваць ягоны смартфон. У ім праглядае галерэю ды перапіскі ў месенджерах і пры патрэбе робіць скрыншоты. Таму раім не забываць, што любая паездка ў Беларусь гэта вялікая рызыка, нават калі на першы погляд вам нічога не пагражае. Таксама ў чарговы раз нагадваем пра правілы інтэрнэт-гігіены. І ў працяг тэмы. Беларуса, які доўгі час жыў у ЗША, затрымалі пасля вяртання ў краіну і цяпер будуць судзіць па 4 палітычных артыкулах. 21 мая дзяржаўныя СМІ паведамілі пра затрыманне на мяжы з Літвой 2 мужчын. Адзін нібыта быў у міжнародным вышуку і хацеў незаконна з'ехаць, каб пазбегнуць крымінальнай адказнасці, а другі быў ягоным кіроўцам. Цяпер стаў вядомы працяг гісторыі. 1 лістапада пачнецца суд над 64-гадовым Александром Судніковічам, тым самым беларусам у вышуку. Вядома, што ён доўгі
доўгі час жыў у Штатах, але сёлета па нейкіх прычынах вырашыў прыехаць у Беларусь. Да першаснага абвінавачвання ва ўхваленні забойства супрацоўніка КДБ Андрэем Зельцарам дадаліся яшчэ 3: удзел у экстрэмісцкім фарміраванні, абраза Лукашэнкі і абраза прадстаўніка ўлады. Судніковічу пагражае працяглае турэмнае зняволенне. У Віцебску памёр мужчына, якога летась жорстка збілі сілавікі. У панядзелак 7 кастрычніка стала вядома пра смерць 52-гадовага аўтаслесара Аляксея Тамілава, якога неаднаразова затрымлівалі за палітыку. Афіцыйнай прычынай стаў інсульт, але ягонае здароўе было моцна падарванае на сутках пасля хапуна вясной мінулага года. Падчас адбыцця арышту за інтэрнэт-падпіскі Тамілава жорстка збілі наглядчыкі. Ён трапіў у рэанімацыю з прабітым лёгкім, зламанымі рэбрамі і пераломам калена. Мужчыну пагражалі крымінальнай адказнасцю, калі ён напіша заяву аб збіцці. Той па выніку не стаў скардзіцца, бо не верыў, што гэта да чагосьці прывядзе. Пасля тых траўмаў здароўе Аляксея Тамілава не аднавілася. У мужчыны засталіся жонка і дачка. Крывавыя дажынкі. Свята хлебаробаў у Капыльскім раёне ледзь не скончылася трагедыяй. 23 жніўня ў вёсцы Вялікая Раёўка адзначалі найлепшых хлебаробаў, але 54-гадоваму вяскоўцу нешта не спадабалася. Ён дастаў са сметніцы бутэльку, пабіў яе, каб атрымалася ружачка, і пайшоў да сцэны. Там ён паспрабаваў ударыць дырэктара сельгаспрадпрыемства, які раздаваў узнагароды. Чыноўніку ўдалося адбіцца, але ён быў паранены ў руку. Злачынцу затрымалі іншыя ўдзельнікі дажынак і утрымлівалі да прыезду міліцыі. Цяпер нападніка будуць судзіць за злоснае хуліганства, і яму пагражае ад 3 да 10 гадоў турмы. У Беларусь праз 1,5 года вярнуліся расійскія знішчальнікі. Маніторынгавая група «Беларускі гаюн» паведаміла, што ў сераду на аэрадром у Мачулішчах прыляцеў расійскі самалёт МіГ-31К. Яшчэ адзін сеў там жа ў чацвер днём. Менавіта такія знішчальнікі могуць несці на сабе гіпергукавыя ракеты «Кінжал» і здольныя запускаць іх на адлегласці ў 2000 кіламетраў. Самалётаў падобнага тыпу не было ў Беларусі апошнія 1,5 года. Калі яны ўзляталі з беларускіх аэрадромаў, то па ўсёй тэрыторыі Украіны абвяшчалася паветраная трывога. Але 6 красавіка 23 года расійскія знішчальнікі зляцелі з Беларусі і да ўчорашняга дня не вярталіся. Маладая маці ў дэкрэце расказала, як яна сутыкнулася з гонарам беларускай сацыяльнай дзяржавы – бясплатнай медыцынай. У дзяўчыны зашчаміла нерв у хрыбетніку, і яна пайшла на прыём да тэрапеўта. Вынік яе моцна расчараваў, бо замест лячэння ці накіравання да неўролага ёй параілі зрабіць МРТ. Прычым бясплатна даследаванне трэба чакаць амаль год. Она мне говорит, типа, нужно делать МРТ, но МРТ бесплатно ждать около года. Если хотите быстро, едьте платно. Невролог. Чтобы попасть к неврологу, это тоже очереди, я не знаю, сколько там месяцев вперед. Также у нас и с медкомиссиями, водительскую медкомиссию у нас тоже на почти год вперед. И все, что ты не нужно тебе сделать, все нужно платно. У выніку дзяўчыне прапісалі мазь і абязбольвальнае, але яна ўпэўненая, што ейную праблему такімі сродкамі не вырашыць. У каментарах большасць карыстальнікаў падтрымала аўтарку і падзялілася сваім досведам лячэння ў дзяржаўных паліклініках. Але некаторыя абурыліся відэа і прапанавалі параўнаць беларускую медыцыну з еўрапейскай ці амерыканскай. Асабліва радыкальныя каментатары параілі дзяўчыне увогуле з'ехаць з Беларусі, калі ёй нешта не падабаецца. Як кажуць, каму вайна ў хаце, а каму родная маці. Беларускі вытворца мінеральных угнаенняў Гродна-Азот пастаўляў ва ўкраіну сваю прадукцыю пад выглядам туркменскай. Адбывалася гэта насуперак санкцыям і з удзелам эміратскай фірмы пракладкі, якой кіравалі грамадзяне Турцыі. Пра незаконную схему стала вядома з судовага рашэння суда ў Кіеве, якое атрымалі журналісты радыё «Свабода». Як сцвярджаецца ў дакуменце, Гродна-Азот чыгункай адпраўляў сваю прадукцыю ў порт расійскага Ростова-на-Доне, адкуль яе перапраўлялі ў парты Балгарыі і Румыніі. Там угнаенні расфасоўвалі па мяшках, пасля чаго беларускі тавар трапляў ва ўкраіну. Мытнае афармленне ён праходзіў на падставе сертыфікатаў Туркменістана, хаця ў гэтай краіне ўвогуле не вырабляюць такіх угнаенняў. З дакументаў вядома пра тое, што ва ўкраіну трапілі амаль 10 000 тонн беларускіх мінеральных угнаенняў коштам больш за 1 000 000 еўра. Частку украінскім кампаніям удалося нават рэалізаваць.
Праблемы з'явіліся ў знакамітага адэпта Лукашэнкі. За даўгі ліквідавалі расійскую фірму рэпера Сярогі. Юрасоба пад назвай Ліга белых варатнічкоў МСК-Сіці працавала 17-го года і займалася 11 відамі дзейнасці, у тым ліку вытворчасцю харчовай прадукцыі і гуказапісам. За гэты час у кампаніі накапілася мноства даўгоў у пенсійны фонд. Акрамя таго, пры рэгістрацыі юрасобы рэпер указаў няправільны адрес, таму фірму ўлады вырашылі канчаткова ліквідаваць. Папулярны ў нулявыя рэпер доўгі час жыў ва ўкраіне і выказваў жаданне атрымаць украінскі пашпарт, але некалькі гадоў таму Сярога пачаў раздаваць неадназначныя інтэрв'ю, у якіх называў Лукашэнку захавацелем балансу, а таксама стаў актыўным удзельнікам праўладных святаў і героем прапаганды. У 22-м годзе ён заявіў, што вайну ва ўкраіне пачалі англасаксы, якім цяпер супрацьстаіць рускі свет. У Рагачове за лайкі звольнілі і судзяць дырэктара школы. Аляксандр Лейкін вядомы ў горадзе педагог і краязнаўца. Доўгі час ён узначальваў 4-ю сярэднюю школу, а мясцовая раёнка шмат разоў друкавала ягоныя тэксты пра гісторыю краю. Але сёння яго судзілі па артыкуле за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Нагодай для затрымання па інфармацыі праваабаронцаў сталі лайкі пад нейкім допісам у садсетках. На думку карных органаў, такім чынам Лейкін спрыяў іх распаўсюду. Прысуд настаўніку пакуль невядомы. Хлеб і відовішчы для прыхільнікаў улады. Ужо ў гэтыя выхадныя у Маладзечне стартуе першая частка так званага марафона адзінства, прапагандысцкай акцыі, якая ахопіць 13 гарадоў і скончыцца перад прэзідэнцкімі выбарамі. Гэта такая сабе агітацыя за Лукашэнку за бюджэтныя грошы, адказваюць за якую ягоная прэс-сакратарка Наталія Эйсмент і нявестка Ганна Сялук. Але удзельнікаў будуць забаўляць не толькі песнямі, але і цэлым цягніком з футракаў, ланцуг грузавікоў, у якіх будуць гатаваць шашлыкі, хот-догі і іншыя прысмакі узначаліць рэстаран на калёсах ад сеткі фастфуду Макбай, які прыйшоў на замену Макдональдсу. Яго з'яўленне, нагадаем, таксама не абышлося без удзелу Лукашэнкі і Наталіі Эйсмент. А каб удзельнікам марафона адзінства не было сумна, да іх прыедзе мабільны музей вялікай айчыннай вайны. Свята набліжаецца. У тыктоку з'явілася відэа, на якім бачна ёлка з уключанымі гірляндамі на цэнтральнай вуліцы Наваполацка. У каментарах да роліка, які набраў амаль 270 тысяч праглядаў, жартуюць, што гэта жыхарам Наваполацка ўключылі замест ацяплення. Аўтарка ж відэа расказала, што з гэтай жывой ёлкі гірлянды проста не здымаюць, але чаму яны раптам загарэліся, засталося загадкай. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.